Купер супраць кота. Пастка для садовода. Гэты новы сродак цудоўна дапамагае маёй папараці. Каціны укус я пазнаю дзе заўгодна. Кот! Папаўся. Мілі, твой кот знішчае мае расліны. Тата, ён просіць прабачэння. Праўда, спадар кот? Я на гэта не куплюся, хітрун. Куп! Што робіш, сыне? Праект па біялогіі. Нудна. Нудна? Няма нічога больш захапляльнага, чым маленькая зярнятка, што ад пары кропель вады і прыкорму ператвараецца ў магутны дуб. Гэта морква, тата. Гэта кола жыцця, Куп. І зараз ты ўбачыш, як яно працуе. Не чапай мою моркву! Добры стрэл, чэмпіён. Вучыўся ў найлепшых, тата. Тата! У добрага садавода добрыя інструменты. Вось табе газонакасілка, спрэй ад пустазелля і інструменты, якія дапамаглі садаводствам мне і майму тату. Яны старэйшыя за старую Мансан. Такога не бывае. Калі вялікі выбух фармаваў наш сусвет, яна крычала, каб перасталі шумець. Ого, ты так у школу спозніся. Калі вернешся, абмяркуем гной. Добра. Не забудь развітацца з морквай. Га? Расліны любяць, калі з імі размаўляюць. Гэта навуковы факт. Значыць, мае песні спадабаюцца ім нават больш? Слухайце мой голас. Бывай, морква. Так, Куп, табе адкрыецца цудоўны свет раслін. Яна вырасла ад майго спеву. Я буду спяваць усім раслінам. Куп, я ўражаны. Ты прыроджаны садавод. Гэта я зрабіў? Ну а хто ж, сынку? З гэтага дня ты будзеш адказны за ўсе нашы расліны. А цяпер, дзе я пакінуў спрэй? Вось і ён. А ну, пачаруй. Трымайце. Гэта вам. Песня для ўсіх раслін. Частуйцеся. Гэй, ты што, не чуў, што трэба стукаць у дзверы? Гатова! Пачакай, трэба яшчэ паліць наш сад. Ого, моя папараць выглядае на $1 000 000. Нельга хаваць такі талент. Я тэлефаную буцвільскаму садоваму гуру. Гэта так дзіўна. Гідота. Гэй, Куп, я прыйшоў не ў час? Кот дадаў нешта ў ваду, і цяпер мы жывём у злым шалёным лесе. Гэта нават горш, чым мая алергія на пух.
Сегодня я больше не буду поливать! Гляди на плюш! Мы заберемся в окно Мили! Нас жаре капуста! Нас выратовали спевы Мили? Спадар Кот, що ти тут робив? А, ён быў вельмі заняты. Куб, віншую. Буцвільскі часопіс хоча сфотаграфаваць цябе сярод гэтых чароўных раслін. Сярод гэтых раслін? О, так! Неймаверна, праўда? Так, неймаверна. Там сапраўдныя джунглі. Ладно, у кнізе расліны-людажэры сказана, яны не чапаюць, калі не правакуеш іх пахам поту або рэзкімі рухамі. Ясно. Не спяшацца і не пацець. Куб, да цябе прыехаў сам гуру садаводаў спадар Малч. Божачкі, мушу адзначыць, што не адразу вам паверыў спадар Бёртенбургер, але гэтыя расліны проста дзівосныя. Здаецца, можна ісці. Помні, не спяшацца і не пацець. Усё чыста. Не пацею. Спадзяюся. Не ўпэўнены, што ўсё чыста. Ты! Хадзем, спадар Кот. Не кожны дзень купа фоткаюсь для часопіса за нешта добрае. Малады чалавек, я дужа ўражаны. Такая разнастайнасць, такія памеры. Некаторыя вырошчваюць пару кусцікаў петуній ды герані і ўжо лічаць сябе садаводамі. Я казаў табе, сыне, але гэты сад сапраўды кранае і нават захоплівае. Цалкам згодны. Давайце паглядзім там. Прапаную пачаць наверсе. За мной, спадар Малч. Добра. Упэўнены, пра гэта быў раздзел. Гэй! Я слеп! Можаш спяваць як Мілі? Зора, зорачка, мігці! Ніхто не любіць. Сюды, Деніс! Я што, морквы пераеў ці кепска бачу? Хрызантэму мультифлора і філіпендула ульмарыя. Цудоўны ўзор свайго віду. Прыгажосць. Не магу не пагадзіцца. Пакажу вам двор, калі адшукаю лесвіцу. Пусці нас, гародніна пераростак! Хутчэй уцякаем! Бяспека? Надзета! Спрэй ад пустазелля? Гатовы! Мы іх, або яны нас! Пачынай, Деніс!
працує, не спиняйся! Круто! Перезараджай, Деніс! Помста! Страва, яку подають вегетаріянцям! Я сподівався, що ти вже став угнаєнням. Коуп, що здарилося? Спадар Кот, по тобі ніби потопталися. Тата, спадар Малч. Ми просто трохи їх палили. Юнак, вам лепш гадаваць кактуси. О, спадзяюся, ви не супраць. Я адшчаплю ваші цудоўнай сінполі і анантус. Ходім, Деніс, зоймемся обрезванням. Тримайтеся, спадар Малч! Дай пустазеллю метр, яно захопіць двор. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Шчыра дзякуем Мацею Маланцыя-Леніва-Яйковым, сям'і Анфімовых, Яўгену Бараноўскаму, Ігару Тарасу, Вячаславічу, Сергею Адзянцу, Сергею Еніну, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку. Підпишіться на канал.